Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Сёння у нас выходзіць 50 эпізод падкаста, і размоваю закранем найбольш цікавую актыўнасць у галіне спадчыны. Гэта пошукі і экспедыцыі. Мяркую, што чулі такую абрэвіятуру СЭТ — студэнцкае этнаграфічнае таварыства. Дык вось, чальцы СЭТа штогод улетку ладзяць этнаграфічныя экспедыцыі. У гэтым годзе экспедыцыі будуць у Салігорскім і ў Слаўгарадскім ДЧЧэрскім раёнах. Размаўляць пра экспедыцыі, як яны ладзяцца, што робіцца з іх вынікамі і, на хвіліначку, як гараць тэкстыльныя зборы, будзем з намесніцай старшыні таварыства Марый Варахоп. Але ж на самым пачатку задамо Марый відавочнае пытанне. Студэнцкаму этнаграфічнаму таварыству больш за 20 год. І відавочнае пытанне, а да чаго тут студэнты? Ну, вось з гэтага пытання пачнем, ну а далей вас чакае гадзіна цікавейшай размовы. Таму сядайце больш зручна і вандруем. Арганізацыі ўжо там 25 гадоў, да, она все студэнцкая. Насамрэч все вельмі проста. Калі СЭТ прыдумляўся і калі ён толькі пачынаў свае першыя крокі, а гэта была сярэдзіна 90-х гадоў, наколькі я ведаю, першая экспедыцыя тымі людзьмі, которые пасля себе назвалі СЭТ, была в 95 годзе. Зарэгістраваная арганізацыя ў 2002 годзе, таксама даволі давно, і тады гэтыя людзі, гэты касцяк, гэта былі студэнты. Вось, і таму яны назвалі сябе вот студэнцкім таварыствам. Сёння гэтым людзям уже 50-60 гадоў, і як бы яны ўжо далёка не студэнты, але як бы за імі прыйшлі новае пакаленне людзей, і сёння в СЭЦе дастатковая колькасць моладзі, которая, ну, можа называць сябе студэнтамі. Ну, назва засталася і назвалася ўжо такая, ведаеце, пазнавальная абрэвіатура СЭТ і СЭТ. Не, мы думалі про тое, што, может быть, как-то змяніць, але потом вырашылі, что, ну, як бы СЭТ уже ведаюць такім, якім ёсць, такую назву, таму як бы что-то мяняць, напэўна, не мэтазгодна. Ага, а вось вы калі кудысьці едзеце, ну, там прадстаўляецеся, што вось вы, ну, я не ведаю, як вы прадстаўляеце, але мяркую, што неяк кажаце пра СЭТ і кажаце, што гэта студэнцкае этнаграфічнае таварыства. Часта ўзнікаюць пытанні: «А вы што, студэнты?» Неяк не падобныя нешта. Да, чамусьці часцей за ўсё думаюць, што мы нейкія студэнты нейкай установы і у нас практыка фальклорная. І прыходзіцца тлумачыць, што вось это грамадская арганізацыя, которая шмат гадоў, у нас звычайна ёсць какой-то дакумент з сабой, дазвол ад мясцовых уладаў. І таму, ну, як бы патлумачыць яно не цяжка, збярэ там 5-10 хвілін, і все, людзі расслабляюцца і ўжо. Марыя, кажаце пра нейкі дазвол ад мясцовых улад. То бок кожная экспедыцыя, яна праходзіць з нейкім такім дазволам, то бок гэта мусіць быць нейкае такое арганізаванае мерапрыемства? Да, это абавязковая умова всех наших экспедыцый, і падрыхтоўка пачынаецца з таго, што мы пішам ліст в мясцовыя органы ўлады, звычайна гэта райвыканкам, тлумачым, хто мы такія, што мы хочам, план экспедыцыі им предоставляем, что вось мы будем працаваць в таких-то сельсоветах, про нас можна пачытаць вось тут, вось тут, і як бы просім вашага дазволу афіцыйнага і дапамогі. Вось. І як толькі мы атрымліваем такі дазвол, вот мы пачынаем ужо як бы такую метадычную падрыхтоўку, да. Потому что без дазвола уладаў на месцах, без дазволу мясцовых як бы супрацоўнікаў культуры, канешне, такую экспедыцыю правесці нереальна. Ну, і не трэба насамрэч, потому что мы чужыя людзі, мы прыязджаем в вёску, і, канешне, у мясцовых жыхароў узнікаюць пытанні: «Хто вы такія?» Вось. І для таго, каб сябе легалізаваць, каб як бы сфармаць какой-то давер да нас першапачаткова, конечно, такі дазвол абавязкова трэба. Ну, это такая гарантыя для мясцовых уладаў, што вось мы такія прылічныя людзі і нічого дрэннага мы рабіць не будзем. Ёсць пытанне ўвогуле да падыходу да экспедыцыі. Хацелось бы якраз такі запытацца на пэўных прыкладах, бо, ну, мяркую, што на гэтых прыкладах будзе больш разумення, як гэта арганізавана. Першае, што цікавіць, гэта куды едзеце, выбар рэгіёна. У гэтым годзе плануецца экспедыцыя Салігорскі і Чачэрскі, Слаўгародскі раёны. Чаму вырашылася вось туды ехаць? Не, ну, насамрэч, за плечыма ўжо вялікі досвед, шмат гадоў экспедыцый, і вельмі часта цекучая экспедыцыя задаёт накірунак будучай экспедыцыі. Да? Вось мінулыя гады у нас была такая вельмі мэтанакіраваная і Праца па Магілёўшчыне: Краснапольскі раён, Горкі, Чавусы. І вось мы просто как бы паступова абходзім пэўны рэгіён, і вось прыйшла чарга да Славгарада. Як бы папярэдніх экспедыцыях атрымлена шмат інфармацыі, таких так званых наводак вось на гэтыя раёны, да, нам там што людзі, ну, ведаюць адзін аднаго, клубнікі ведаюць адзін аднаго і заўсёды, ну, бы кажуць там: «А вот съездите там туда-то, там так спяваюць, так спяваюць». Не факт, что гэта правда, но в принципе інфармацыі такой много. Вось, і что тычыцца Магілёўшчыны, просто прыйшла чарга вось гэтага раёна. А что тычыцца Салігорска, то там как раз ініцыятыва района: яны вельмі хацелі, каб мы правялі ў іх экспедыцыю. Вось мінулым годам мы ездзілі в Клецк, суседні раён, і яны, відаць, паглядзелі, ім таксама захацелася, і яны адразу пасля заканчэння мінулагодняй экспедыцыі летняй яны звязаліся з намі і вось прапанавалі як бы прыехаць да іх. І вось сёлета мы едзем к ім. Зразумеў. Кранулі тэму падрыхтоўкі. Ну вось, як кажуць, яшчэ не дайшлі да гэтага этапа, ну, то бок яшчэ наперадзе ўсё. Але калі браць мінулы год, ездзілі вы ў Клецкі раён, хочется спытаць, ну, па-першае, чаму туды і як вялася ўвогуле падрыхтоўка? Вось ёсць разуменне, што мы паедзем у Клецкі раён, абіраюцца нейкія накірункі, пад чым будзем працаваць, абіраюцца нейкія вёскі, абіраюцца нейкія постаці. Як увогуле вядзецца гэтая падрыхтоўка? Дарэчы, з Клецкім раёнам атрымалася вельмі цікава. Там как раз працавала такая яшчэ одна магчымая схема выбора рэгіёна, калі з'яўляецца некалькі чалавек, патэнцыйных удзельнікаў экспедыцыі, которые вельмі зацікаўленыя менавіта в гэтым раёне. Вось у нас мінулым годам так атрымалася: была Ольга Пелецкая, яна сама в Клецку жыве, вельмі такая цікавая дзяўчына, цікавіцца краязнаўствам, этнаграфіяй, і быў яшчэ Володя Кандраценя, ён з Ганцавіцкага раёна, з Бучы, і яго цікавіла вот памежжа з Ганцавіцкім раёнам. Вось, і як бы гэтыя людзі, ну, можна сказать, что они так прастымулявалі нас, каб мы паехалі менавіта в Клецкі раён, потому что было вельмі шмат ад іх такой энергіі, запыта, ахвотнасці дапамагаць, жадання, і мы как-то так вырашылі: чаму не, это хороший ресурс для экспедыцыі. Вось як бы паехалі туды. Ну і мясцовыя ўлады таксама падключыліся, і бы было, я лічу, што экспедыцыя атрымалася вельмі класная. Вось, і гэта таксама варыянт, калі до нас прыходзіць чалавек, у нас такое было некалькі разоў, і кажа: «Хачу паехаць там Вілейскі раён, вот я там з Вілейкі, да, і мне вельмі цікава яго даследаваць, я там знайду вам хату, дамоўлюся там з мясцовымі людзьмі, я там всех ведаю». І мы такія: «Ну класс, чалавек гатовы дапамагаць, едем, конечно, чаму не». То бок экспедыцыя ў Клецкі раён, яна была больш, ну, то бок пытанне падрыхтоўкі, гэта больш ініцыятыва была Волі і Уладзе, так? Ну, ініцыятыва была за імі, да, але падрыхтоўка все адно, ну, как бы ёсць у любой экспедыцыі сэтаўскай ёсць кіраўнік. Мінулым годам гэта был Алексей Глушко. І прынцыпе схема падрыхтоўкі да экспедыцыі, яна аднолькавая незалежна ад таго, хто там яе ініцыюе і в какой мы раён едзем. Спачатку дасылаюцца лісты, ну, запытам, і атрымліваецца дазвол ад мясцовых уладаў. Калі дазвол атрымлены, дасылаюцца как бы спіс того, чего мы хочам ад раёна, да: дашліце нам, калі ласка, спіс там отдел тых дамоў культуры, контакты всех супрацоўнікаў, спіс носьбітаў, калі у вас такой ёсць, да, там рамеснікаў. То есть такая папярэдняя інфармацыя збіраецца па раёне, так сказать, афіцыйна. Потым мы збіраем дадатковую інфармацыю праз літаратуру навуковую, да, потому что, ну, как бы Беларусь не такая вялікая краіна, даволі шмат што даволі хорошо апісана прафесійнымі даследчыкамі. Там берем кніжкі по гэтай мясцовасці і тэматычна таксама какую-то інфармацыю, вытрымкі такія збіраем. Потым я люблю, напрыклад, карыстацца мясцовымі газетамі, да, вот открываешь там сайт мясцовай раёнкі і там по каких-то ключевых словах, там спевы, танцы, гурты, фестывалі, шукаеш як бы інфармацыю, шукаеш тых людзей, да которых можна пайсці. Вось яны ёсць зоркі мясцовыя, да, вот пра іх в раёне ведаюць, а мы пра іх не ведаем. Вот такая інфармацыя. Потым бярэцца мапа раёна, выбіраецца база. Ну, мясцовыя, звычайна, нам улады нам дапамагаюць этой базы, да, то есть это какая-то павінна быць хата, звычайна вясковая, в каком-то месцы зручным, альбо мусіць быць па цэнтры раёна, альбо на скрыжаванні дарог, чтобы туда добірацца было зручна. Пажадана, каб там какой-то водоем был, потому что, ну, удзельнікам экспедыцыі 2-3 тыдні трэба где-то мыцца. Вось, каб там крама была. Ну, то есть вот такие лагістычныя штуки улічваюцца, выбирается вот нейкая база. Окей, база, значит, у нас в этом месцы. І мы, як бы сыходзячы ад таго, дзе ў нас база, мы пачынаем раён разбіваць на такія кавалачкі, на патэнцыйныя маршруты, да? Улічваючы, што схема ў нас працы прыкладна аднолькавая заўсёды, это группы по 2, 3, 4 человека, которые з раніцы на маршрут з'язджаюць і вечарам вяртаюцца на базу. То бок нам трэба так разлічыць маршруты, іх распланаваць, каб дарога не занимала шмат часу, каб можна было адвесці туда групу, ёй там было чым заняцца цэлы дзень, і яна могла вярнуцца. Это звычайна один маршрут, это звычайна альбо одна вёска, калі яна невялікая, альбо палова вёскі, альбо куст вёсак, калі гэта маленькія вёсачкі. Да, там две-три вёскі, которые находятся побач и в которые можно из одной в одну перайсці пешу, потому что машина группу привезла з раніцы и уехала на целый день. И далей удзельнікі перасоўваюцца ўжо там ножками, автобусом, хто что там, воз, может быть, зловяць які-нибудь, ці папутку, но это як бы яны уже самі вырашаюць і як там. Таму як бы все павінна быць даволі локальна, компактненько, как можно было перасоўвацца. Вось. Таму мы вот весь раён разбіваем вось на такія патэнцыйныя маршруты. І потым уже, калі экспедыцыя пачынаецца, мы просто кожны дзень як бы плануем, якая група пойдзе на які маршрут, і пазначаем, закрыт гэты маршрут, не закрыт, ды трэба вяртацца, не трэба вяртацца. Вось такім чынам потихоньку як бы весь раён апрацоўваецца. Часам яшчэ памежныя мы берем нейкія рэгіёны цікавыя, вот как мінулым годам Клецк і Ганцавічы, мы шмат працавалі вот на этом памежжы, і як бы там некалькі маршрутаў прям было по этих памежных вёсках. Зараз на хвілінушку адхіляемся ад тэмы, бо ёсць важная інфармацыя пра праект «Вандра». Праект «Вандра» існуе выключна на падтрымцы чытачоў і слухачоў. На дадзены момант падтрымка ёсць, але яна нават не пакрывае ўсе тэхнічныя выдаткі, хаця саміх выдаткаў насамрэч на дадзены момант не так і шмат. Пра аплату працы тут увогуле пакуль рэчы не ідзе. І, шчыра кажучы, падтрымка матывуе, і яна з'яўляецца нейкім такім рухавіком, на якім трымаецца увесь праект. Тое, што падштурхоўвае ісці далей. Канешне, ёсць яшчэ тут і ўнутраны запал, але яго час ад часу не хапае. Гэта такія арэлі. Менавіта ад гэтага падтрымка, яна суперістотная для праекта. І буду удзячны, калі зможаце гэта зрабіць, падтрымаўшы любым зручным вам спосабам. А на дадзены момант гэта Patreon, ён з Беларусі працуе толькі праз VPN, Кафай, Бусці, PayPal, а таксама ёсць карта Альфа-банка і з'явілася форма на сайце DonorBox. Любая капейчына будзе істотна і будзе карыснай. Дзякуй. Давайте вернемся до Клецкага района. Казалі, што экспедыцыя, ну, лічыце, што экспедыцыя прайшла паспяхова, клёва, вынікі файныя, плюс з мэт экспедыцыі адзначылі асвету. І тут вось пытанне па той жа экспедыцыі Клецкага района: а якія вынікі і дзе ўсё гэтыя вынікі знаходзяцца? Як гэтыя вынікі адчуць людзям, якія не былі ў той экспедыцыі? Як бы вся сабраная інфармацыя, а мы как бы, ну, я вот рассказывала, да, что есть працоўныя группы там по некалькі чалавек, звычайна кожная такая група мае пры сабе камплект апаратуры, да, гэта відэокамера, дыктафон и фотокамера, плюс какие-то нотатки от руки робятся, да, и вось весь этот массив информации, который збіраецца в залежнасці от того, там, с кем табе давялося сёння мець справу, ён скидывается на агульны носьбіт, і такім чынам фармуецца так званы архіў студэнцкага этнаграфічнага таварыства, да? То есть калі на его візуальна паглядзець, то это такія тэчкі за розныя гады, в которых вот як бы знаходзіцца тое, что было запісана. Вялікая праблема на сёння, што з гэтым рабіць, да? Потому что масіў інфармацыі вельмі вялікі, людзей у нас, ну, грамадская арганізацыя, да, ніхто нікому нічога не павінен, да? Як бы людзі прыходзяць до нас, каб рабіць то, што ім хочацца, каб задавальненне какое-то атрымаць, да, сваё. Вот, таму пасадзіць 40 чалавек і сказаць: «Так, апрацоўваць там вот, згодна з такой-то там схемай», мы не можем, да? Таму архіў апрацоўваецца па меры магчымасці. Вот. З іншага боку, архіў адкрыты. Любы чалавек, который был в экспедыцыі, не был в экспедыцыі, он может до нас прийти. Вот убачыў он на сайте там информацию, что съездили в ягоны там родный Клецкий район, да, ему вот хочется атрымаць какую-то. Он может до нас прийти, связаться с нами и взять сабе тое, что ему цікава, вот какую-то там с вёсак, напрыклад, гутаркі там з пэўных вёсак, взять гэтую інфармацыю сабе. Мы адкрытыя і дазваляем гэта рабіць. Адзіная наша умова, што калі гэты чалавек будзе публікаваць гэтую інфармацыю, В любым выглядзе, в навуковым артыкуле, у сябе в соцсетках выкладаць, да, там на YouTube канале на сваім. Мы просім пазначаць, што гэтыя звесткі сабраныя падчас экспедыцыі СЭТ, там, Клецк 2023, скажем, да, бо для нас это як бы важный момант, каб эта інфармацыя все-таки не расцікалась і каб можна было потым знайсці, як бы, адкуль гэта все першапачаткова пайшло. Тут яшчэ есть такі момант этычны, вельмі важный, потому что, ну, как бы, калі люди розныя, ну, скажем, да, пришла к нам девочка, там, взяла какой-то материал по сваіх вёсках и там вырашыла у себе где-то там в фейсбуку ці в ютубе выкласці, навряд ці яна будет заморачиваться тым, что она будет пазначаць, якія люди на відэо, скажем, да, пашпарты какие-то рабіць, да. И, ну, по-хорошему это трэба зрабіць, но звычайныя люди не как бы не думаюць про гэта. И для того, каб потым мы могли бы потом знайсці, все-таки высветліць, кто эти люди там на этих видосах, которые потом разлетелись по всему сетью, вот мы просим маркировать все-таки, что это экспедиция студэнцкага этнаграфічнага таварыства, чтобы люди, которые патэнцыйна захочуць знайсці канцы, яны все-таки пришли до нас, и мы бы эту информацию такую опісальную им могли дать. Это абавязковая умова. А наконт апрацоўкі, да, это проблема, потому что сил нет, часу нет. У нас як бы все удзельнікі арганізацыі, яны где-то яшчэ працуюць на асноўных працах, да, это наша такая праца, дзейнасць па-за асноўным жыццём. У всех есть семьи, дети, 100-500 задач, и, ну, как бы часу ни на что не хапае, таму апрацоўваецца все это марудна, да, это трэба признать. Але у нас есть такая, как бы, мэта, что калі-нибудь мы знойдзем какое-то фінансаванне, магчыма, там, дзяржаўнае, недзяржаўнае, как-нибудь складуцца вот зоркі, и мы реализуем такой онлайн-архив вялікі. То ли это будет в сетеве, да, какая-то мапа, по которой можно будет пройти и поглядеть вообще, что записано, что собрано вот по кожнай з мясцовасці. Вот мы как бы марым про гэта, что мы сможем частку гэтага архіва вот выкласці как бы в агульны дасяг. Это наша такая как бы блакітная мара, но калі яна здзейсніцца, насамрэч невядома, потому что это дорого, тэхнічна складана, але как бы хочется. Але пакуль гэтага не здарылася, мы робім то, что можем. Напрыклад, робім песенныя складанкі з экспедыцыі. Да, у нас есть такой проект «Песни з экспедыцыі», калі з кожнага района выбирается, там, з запісаных матэрыялаў выбирается там, скажем, 30-40 каких-то самых таких яскравых песень, треков, и яны, з іх робіцца вот такая складанка, выкладаецца там на SoundCloud, ну, на какие-то платформы, которые дасяжныя кожнаму чалавеку. Вось. Какой-то тэкстыльны матэрыял наши дзяўчаты, которые займаюцца тэкстылем, таксама выкарыстоўваюць актыўна там в каких-то выданнях, в каких-то каталогах. Дзяржаўныя структуры, ведаючы что пра існаванне нашага архіва, даволі часто до нас звяртаюцца за какой-то інфармацыяй, да, там, не знаю, кніжка пишется по Докшыцкаму району, да, вот по тэкстылі Докшыцкого району, до нас звяртаюцца, мы предоставляем то, что мы можем, и частка гэтага матэрыяла сыходзіць вот в какие-то выданні з пазнакай, что вот это наш архів. То бок все, что мы можем для того, каб гэта інфармацыя ішла в жыццё, мы робім. На жаль, просто как бы ресурсов не хапае. Зразумеў. Марыя, вы казалі, што, ну, існуе архіў, а калі хтосьці зацікаўлены, што вось цікава паглядзець адпаведную нейкую вёску і, мабыць, нешта там сабрана, піша вам, прыходзіць і глядзіць, напрыклад. Час зараз такі, што ўсіх раскідала па свеце. І хтосьці сядзіць не ў Беларусі, зацікавіўся гэтай інфармацыяй і хоча паглядзець пра некую сваю вёску, ну, альбо просто вёску, і, ну, дазнацца, што ёсць увогуле па ёй, мабыць, нешта карыснае. Ці ёсць некая вось магчымасць некага такога дыстанцыйнага доступу альбо дыстанцыйна некая, не ведаю, камунікацыі, супрацы? Ну, схема та ж самая. Человек спачатку павінен с нами как бы звязаться, а мы уже потым вырашым, как ягоную задачу, да, можно вырашыць. Магчыма, это там какие-то просто файлы будут выкладзены там, не знаю, на Google дыск, и человек атрымае да іх. Ну, то есть варианты есть. Важно вступить с нами в эту коммуникацию, а мы уже подумаем, як это пытанне вырашыць. Понятно, что мы там, не знаю, терабайты мы не сможем дослать, но что-то, да, что-то можно выбрать и что-то человеку предоставить. Мне кажется, зараз тэхнічных магчымасцяў хапае, было б жаданне. Есть пытанне яшчэ па зборах. Па выніках працы матэрыяльныя нейкія аб'екты, ну, то бок матэрыяльная спадчына. Ці збіраецца нешта паводле вось гэтых экспедыцый этнаграфічных, нешта матэрыяльнае, ну, як ужо азначалася, нейкія тэкстыльныя зборы, нейкія фотаздымкі, нейкія прылады побытавыя? Ну, вось мы пачалі казаць про тое, что все ахапіць немагчыма, да, як же впихнуть в экспедыцыю вот все, что насамрэч мы таксама, ну, про это думаем, что это такая, ну, праблема, але мы выходзім из яе наступным чынам: мы сыходзім ад таго, хто прыехал в экспедыцыю, да. Вот калі до нас там в групе, умоўна кажучы, ёсць чалавек, который займаецца там пашывам традыцыйнага строя, альбо ёсць чалавек, который займаецца музычнай культурай, сам музыкант, танцор, то мы такой группе предоставляем магчымасць працаваць згодна з іх інтарэсамі, потому что калі чалавек ужо мае какие-то кампетэнцыі, да, вот, і шчырая зацікаўленасць, ён і апытваць будзе, адпаведна, значна лепш, да. Вот мяне, человека, который, ну, нічога не ведае там про, не знаю, про бортніцтва, скажем, да, отправить апытывать какого-нибудь человека, который калісьці там был бортником, и как бы карыснай інфармацыі будзе не шмат, я шчыра прызнаю. Таму мы як бы, ну, сыходзім з таго чалавечага ресурса, который прыязджае в экспедыцыю. Вот калі як бы ёсць люди, которые шчыра зацікаўлены в какой-то тэме конкретной, вот вузкай, да, то окей, вот ты кіраўнік групы, і вот апытывай там по сваёй музычнай культуры ці по тэкстылі, як бы, и это будзе найбольш эффектыўна. Вось, конечно, ёсць какие-то моманты абавязковыя, которые, ну, там вот мы ведаем, напрыклад, что в районе жыве какой-то супер классный спевны гурт, вот он там, ему там 50 гадоў, и они там супер вядомы. Конечно, мы да яго з'ездзім абавязкова, но зноў жа поедзе хутчэй за все працаваць чалавек, который какие-то стасункі з традыцыйнай музыкай мае, да, и который как бы будзе апытваць больш кваліфікавана. Вось таму как бы у нас звычайна заяўляецца тэма «універсальная этнаграфія» на все наши экспедыцыі. Ну, гэта значыць толькі тое, што калі вы хочаце там, не знаю, апытваць пра какую-нибудь там традыцыі гадавання дзяцей, напрыклад, в каком-то районе, то welcome до нас, и вот наша тэма нашей экспедыцыі пашырыцца за кошт вашего інтарэса. Вось таму это так адбываецца. А наконт как бы тэкстыля, да, тэкстыль, ну, зараз эта тэма такая модная, я бы сказала, да. Вот апошнія гады, дзякуй Богу, жадаючых мець народны строй побольшала. Мы это бачым по сваіх святах, по каких-то там. Я калі, напрыклад, в СЭТ пришла, да, это там был 10-й год, то как-то строев было только вот у каких-то пэўных людзей, і все на іх глядзелі як на богов: у іх строй ёсць, яны пашылі сабе строй. А зараз, калі прыязджаеш на «Гуканне весны» сэтаўскае, так усе в строях. Вось і таму людзі, которые займаюцца прафесійна там гэтымі строямі, пошивом строю, они, конечно, едут в экспедицию с конкретными задачами, да, они там шукаюць майстроў, выпытывают какие-то рэчы, такие, ну, нюансы прафесійныя. Але ёсць яшчэ і момант працы вот с рэчамі, да. Вот мы як бы прыходзім, напрыклад, в вёску, там в хату да чалавека, ён там показывае, что вот у яго там 150 посцілак каких-то классных. Наша задача там это как-то зафіксаваць, отфоткать, максимально там померить, ну, зноў жа с прицелом на тое, что мы збіраем інфармацыю, каб можна было ее практычна потым выкарыстаць. То бок калі мы фоткаем посцілку, мы павінны в галаве трымаць, что так, нам трэба разабрацца, как это зроблена, першую чаргу. Не красивую фоточку зрабіць, каб, не знаю, потым ее на стенку павесіць, а разабрацца, як гэта зроблена. Мы павінны так адфоткаць і так апытаць чалавека, каб нейкі патэнцыйны майстар, который убачыць гэтую посцілку і захоча яе паўтарыць, зрабіць такую ж, ён з нашай інфармацыі зразумеў, як это можна зрабіць, зразумеў какие-то нюансы. Яшчэ адзін вельмі важны момант в наших экспедыцыях — гэта фотафіксацыя матэрыяльных аб'ектаў. У нас ёсць такая вельмі класная задума і ідэя адфоткаць в Беларусі все міні-этнаграфічныя калекцыі. Так склалася, что, ну, все ведаюць, што ёсць вялікія нейкія этнаграфічныя музеі, да, вот они там в абласных гарадах, але насамрэч вельмі вялікая колькасць таких класных рэчаў захоўваецца в міні-музейчыках при школах, при домах культуры, библиотеках. В 90-е была вот такая мода на гэтую такую выставочную дзейнасць этнаграфічную, і там тутэйшыя работнікі культуры, клубнікі актыўна збіралі вось гэтыя рэчы па вёсках, каб вот их как-то выставы какие-то рабіць. Тады, ну, людзей было еще много в вёсках, и вот это было как-то модно тады. І атрымалася так, что гэтыя все рэчы разышліся па міні-музеях. Бібліятэкі, школы, дамы культуры, все на свеце. І вельмі часта гэтыя рэчы такія, ну, яны вельмі яскравыя, асабліва в тых рэгіёнах, дзе, ну, строй багаты. В том же Клецку, да, вот в каких-то маленьких музейчиках мы можем знайсці неверагоднай красоты рэч, узор, который просто, ну, достойны того, каб стаять там в нацыянальным гістарычным музей. І мы гэтыя зборы адфоткаваем, фіксуем с пашпартамі, с какой-то такой дапаможнай інфармацыяй, с кантэкстам пажадана, калі вядома, хто рабіл, калі рабіл, як бы как выкарыстоўвалась гэта рэч, да, там, то есть это не заўсёды відавочная інфармацыя. Вот есть пояс, скажем, да, вот висит пояс, невідавочна, ён мужчынскі, жаночы, ён абрадавы, может, он весельны выключна там, может, он спавівальны, детак там спавіваць. То есть это вся информация, которая не відавочная, но ее вельмі важно собрать. И мы такими рэчамі займаемся. У нас звычайно вот есть какая-то группа такая, ну, тэкстыльная, да, там, то бок там майстры самі по сабе, даследчыкі, может быть, и вот яны заезжают в такую вот музей там школьный в какой-нибудь, и там целый день, а то и 2 дня сидят и падрабязна все, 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 вся информация, которая есть, як бы збіраецца. І вот у нас есть такая мара, что мы калісьці таксама это сможем как-то выкласці, да, вот, что любой человек сможет там кликнуть, не знаю, там, Вилейский район, вёска Любань, клик, и у него откроется вот прям красота, красота, которая вот с этого района, с выкройками, с какими-то описаниями. Ну, это таксама блакітная мара. Пакуль что наша задача — все это отфоткать, зафіксаваць, потому что час ідзе, людей на вёсцы становится мало, клубы закрываются. Волшебное слово «оптимизация», которое я шчыра ненавижу всей душой, потому что под оптимизацией понимается, что мы клуб закрыли или библиотеку закрыли, музей закрыли, а что с коллекцией, невядома. Я асабіста сутыкалася з гісторыяй, калі, не ведаю, можна это казаць, не, нельга, но это просто знішчалася. Вот распалвалі вогнішча за клубом, и то, что как бы вот оно там лежит, пылится, да, там моль поела, не доела, куда нам это все девать? Вот музей закрыли, уже такой адзінкі няма, а коллекции есть, куда ее девать? Ну вот распаливается вогнішча и туда. Я спадзяюся, что это не частая все-таки история, вот, ну, но да, есть такая проблема. І лёс гэтых калекцый невядомы вельмі часта, і нам типа там супрацоўнік культуры кажа: «Ну, я там позвонил в Пружаны, в районный музей, мне сказали, что у нас уже есть сорочка, нам другое не трэба». И куда ее, эту сорочку, девать? А калі ты яшчэ ведаеш, что в Пружанскім раёне мужчынская сорочка — это в принципе как бы вельмі рэдкая і вельмі каштоўная рэч, потому что там как строй дрэнна захавался, и знайсці мужчынскую вышываную как бы по всем канонам сорочку — это, о боже, какое счастье. А тут его так, ну, типа, ну, что нам с ней делать? Ее там в Пружаны не взяли, мы ее там спалим. И я памятаю, что у наших дзяўчат просто был шок, калі яны это убачылі. Таму мы ходим и все это фіксуем. Что там далей с этой сорочкой будзе, мы тут уже не можем паўплываць на это, но у нас хотя бы будзе пашпарт, будут фотаздымкі, и мы будем ведаць, что такая рэч існавала, и вот она так выглядала. Таму это еще таксама важная задача. Часам такое бывае, что нам что-то дораць, напрыклад, да, вот пришел ты там к бабулечке, она там тебя накормила, напоила, спать положила, и что на развітанне говорит: «Давайте я вам вот этот рушничок прекрасный подарю». И ты такой: «Ну да, ну подарите». Но в экспедициях СЭТ дзейнічае вельмі жорсткае правило. Все, что падорана удзельнікам экспедыцыі, все идет в музей, в архив экспедыцыі и в архив СЭТ. Ніхто сабе асабіста ничего не расцягивает. Любая рэч абавязкова павінна быць пашпартызавана. То есть до нее нашивается прям в прямым сэнсе ручками нашивается паперка такая, пришивается, где написано, хто рабіл, калі рабіл, что за рэч, описываешь ты эту рэч, хто атрымал, кому перададзена, число, вёска, ну, карацей, такой пашпарт мини. И как бы все рэчы привозятся, и они захоўваюцца вот у нас на офисе таварыства. І наши дзяўчаты, спецыялісткі по тэкстылі, з імі працуюць. А дасяг да гэтых рэчаў такі ж самы. Калі чалавеку что-то цікава, ён з намі звязваецца, пытаецца там про какой-то строй, напрыклад, да, ему адказваюць, что там ёсць по этом рэгіёне, прыходите, глядзіце, калі ласка. І вот у нас дзейнічае гурток по строю уже шмат гадоў, і як бы дзяўчаты, которые приходят к нам за тым, каб пашыць строй, вот они актыўна карыстаюцца вось гэтай калекцыяй, потому что одна справа — фоточки в кніжке, а другая справа, калі ты рэч можешь взять, потрогать, вывернуть яе, паглядзець там все шовчики, все складочки разглядзець, это совсем іншая якасць працы. Марыя, вы казалі пра блакітную мару, гэта стварыць нейкі такі інтэрактыўны дадатак, каб можна было ўсё паглядзець, што дзе захавалася. А ці ёсць нейкая такая мара з тым матэрыяльным, што захоўваецца ў сэце? Ой, да, таксама ёсць. І зноў жа, да, ну, это праблема музеев, праблема як бы зараз вельмі актуальная ва ўсім свеце, а этнаграфічныя музеі — это асобная песня, да, то есть зараз как бы развіццё гэтай сферы ідзе в тым накірунку, что просто по сабе вот рэч в паветры какая-то, она не цікавая, да, как бы трэба какой-то контекст, трэба какая-то гісторыя гэтай рэчы, трэба как-то прэзентаваць гэтую гісторыю. Поэтому как бы будучыня всех этнографічных музеев, как по мне, сумневная, вельмі сумневна, если они не знойдуць какие-то новые формы репрезентации. Вот. Ну, у нас те же самые проблемы. То есть у нас, в принципе, нету выставочного памяшкання. Мы не выставляем вот как бы кожны день, да, как у нас было какой-то, мы, может быть, там у нас была бы стационарная выстава. Так у нас няма. У нас все рэчы лежат вот там, не знаю, калі яны ваўняныя, то они лежат в этих вакуумных пакетиках с антимолем, складзенные аккуратненько. Калі яны льняныя, то яны просто вымытыя, высушаныя и ровненько складзеныя и лежат как бы на поличках в архиве. Часам до нас звяртаюцца какие-то установы. Вот такой недавно выпадак был: вот в Нацыянальным мастацкім музее была великая выстава со строями зимой, и там были представлены розныя рэгіёны. И в какой-то момент, по-моему, Витебский музей запатрабаваў свае экспонаты раней, чем было дамоўлена, там, не знаю, по каких-то причинах. И атрымліваецца, что кавалак экспозиции просто вот вынули, да. И нам супрацоўнікі этого музея написали: «Дзяўчаты, выручайте». И мы со своих фондов подобрали вот как бы строи с этого региона и вот дополнили экспозицию Национального мастацкага музея. Это было вельмі класна, і мы так как бы прям пазнаёміліся і вырашылі, што далей трэба таксама супрацоўнічаць. А што вы адчуваеце, калі ваш строй, ну, то бок не ваш строй, а элемент вашага збору трапляе ў мастацкі музей? Гонар, конечно. Для нас это такая целая падзея была, калі вось наши гэты строі потрапілі тады в мастацкі музей. Мы так это прям ганарыліся сабой, что вот наши кашуля там еще. Ведаеце, одна справа, калі какая-то рэч ну, абстрактная, а другая справа, калі там просто так атрымалася, что туды потрапіла кашуля, которую я асабіста знайшла в Горецкім раёне, і я так поглядела на, я думаю: «Ого», типа вот нам так, ну, то есть тут целый мультик в голове вырастает с историей, как эта кашуля была знойдзена, как мы ее там отмывали, как мы там, ну, то есть и разумееш, что вот рэч жыве далей сваім жыццём, а могла б где-нибудь загінуць там, не знаю, згніць, и все, никто бы ее ніколі не убачыў, такую красоту. А тут вот мы как бы зрабілі все, каб она пошла далей, і сотні людзей будуць хадзіць і дзівіцца, і радавацца. Вось это вельмі прыемна, калі ты бачыш вынік сваёй працы. Ну, это сапраўды гучыць як мінімум файна, што вынік працы такі і што лёс такі ў рэчы. А вось хацеў спытаць пра, ну, тое, што гніе ды гарыць. Вы узгадалі нейкі прыклад, была аптымізацыя і было там, ну, нешта спалена. То бок вам нехта сказаў, што вось мы згубілі вось такія-то рэчы, ці як гэта ўвогуле дайшло да вас, ну, як вы пра гэта даведаліся? Бо па сутнасці тое, што гарыць на вёсцы, яно застаецца ў вёсцы, гэта нібыта нейкі байцоўскі клуб. Тут немного другая схема. Как бы был перыяд в 90-х годах, пачатку 2000-х, калі актыўна збіраліся рэчы на вёсках у людзей: кашуля, асабліва строят рушнікі, вот для всяких таких как бы грамадскіх, так сказать, падзей, там, для святаў да каких-то. И это все збіралася актыўна в музеі мясцовыя, вот вясковыя, в ДК там, я не знаю. И люди отдавали ахвотна. И отдавали, я так разумею, с концами. Ну, никто там, не, я думаю, что там редко кто сказал: «Вот вы там, он у вас постоит, там этот рушник повисит красиво, вы мне его вернете». Отдавали с концами. Ну, вот в музей, да. А потым прошли годы, да, там, тыя люди, которые отдавали, уже, может быть, их живых нема. Клубнікі уже сменились некалькі разоў в этом клубе. І музей нарэшце уже перастал існаваць, потому что, ну, маленькая вёска, трымаць там музей — это трэба трымаць супрацоўнікаў, это дорага. Ну, карацей, вот натуральная такая ход рэчаў в умовах того, что вёска в принципе вымирае. И гэтыя рэчы просто перестали быть запатрабаваны. Вот была какая-то коллекция в этом музее, да, музей закрыли, куда девать коллекцию? Ну, кто вот себе там понесет там эти там три торбы этих рушников? Ну, как бы, кто-то, может быть, и понесет, и ведае, куда их деть. И потом мы на Куфры бачым какие-то распродаваемые непонятные коллекции, адкуль яны. И ты только думаешь: «Ого, кто-то как бы не промах». Но я думаю, что часцей за все все-таки супрацоўнікі, калі это там какой-то более-менее сумленный человек, он такой думает: «Ну ладно, позвоню в районный центр, спытаю, ці трэба ім». В районном центре сказали: «Нет, не трэба, у нас своя там коллекция вялікая». Позвонил там еще куда-то, там в соседний там район, там таксама не трэба. Ну куды девать? Ну ладно, лепшае там складу куда-нибудь, покладу, хай лежит в какой-нибудь мешок. А то, что там, ну, тут уже подгнило, тут уже дырка, тут уже там выцвела, ну вот куда? Ну, выкинуть, спалить. И прыклад, про который я казала, это конкретно была гісторыя про то, что группа пришла в клубу, ну, хотела там высветліць, что там у них есть, и застала момант, калі вот это вогнішча уже было раскладзена и там чего-то палілі в этом вогнішчы. А які быў разварот падзей? Ну, была ж нейкая размова, адпаведна, чаму вы гэта паліце? Я там не присутнічала конкретно, мне рассказывали мои вот, как бы, дзяўчаты, но что да, была такая размова: ну а куда девать? Мы позвонили вот в Пружаны, нам сказали, нам не трэба, типа, ну что, куда девать? Все. А вы думаете, как бы люди сами по себе не палят? Еще как палят. Это тоже мой асабісты боль, калі ты приезжаешь куда-то там, приходишь, типа, а вот может, у вас там, не знаю, вот ведаешь ты, что в этом районе там какие-то поясы какие-то вельмі каштоўныя, адметная техника плетения. И ты начинаешь пытать этих поясов, а тебе кажуць: ну да, были поясы, вот мама померла, я там гарышча чистила, ну а куда девать? Спалила все. Или там рушники попалили, или там кашулі. Это повсеместно просто, эта история про то, что старейший человек помирае, дети наводят порядки, не адчуваючы важнасці гэтых рэчаў, как бы какой-то сувязі з імі асабістай, яны глядзяць там на гэтую старыя какие-то рыззёна, гэта как вот просто смеце, от которых трэба пазбавіцца, и разам там со старымі газетами, какими-то шклянками они это все просто в агульны вогнішча закидывают. Фотаздымкі бывают таксама, альбомы паляць. Это іншая песня про то, что люди, ну, какая-то поломка адбылася в пакаленні, потому что вот это поколение людей, которое нарадзілася на вёсцы и выросла, умоўна кажучы, там 20, 30, частка 40-х, и их дети, которые уже 50-х годов нараджэння, там какой-то разлом вельмі сур'ёзны адбыўся бы. Этот разлом еще придется асэнсоўваць, не знаю, там социологам, антропологам, потому что сувязі паміж тым, что вот то, что рабіла моя мама, и гэта важно для мяне, и я это захаваю как частку сваёй гісторыі асабістай, что это вот какие-то там эмацыйную привязку для мяне мае, такое вельмі редко даволі сустракаецца. Вот, как бы, и вельмі часто вот эти вот дочки, которым зараз по 60 гадоў, яны просто выкідаюць такія рэчы как смецце. Марыя, ёсць тады пытанне: а па вашых вось адчуваннях, гэты разлом, ён шырэй становіцца зараз з пакаленнямі альбо ён звужаецца? Ведаеце што, мне здаецца, что тут цікавыя працэсы адбываюцца, потому что с аднаго боку вот этот разлом паміж вот этими 30 пакаленнем и, ну, 30-х гадоў пакаленнем и 50, да, ён відавочны, там разлом и в плане светапогляда, каштоўнасцяў, каких-то, не знаю, эстэтычных ідэалаў каких, ну, всего там просто глобально как-то, и в рэлігійным сэнсе там просто дзірка. Але пакаленне наступнае, вот так званых, ну, нават тое пакаленне, до которого я себе адношу, да, там дети, которые там 80-х, 90-х гадоў нараджэння, пачатку 2000-х, так званое пакаленне бабуліных унукаў, то есть это городские дети, которых на лето привозили к бабулям, к дедулям, и они там вот как-то існавалі со своим городским поглядам. Вот они туда приехали и куда-то туда окунулись и прожили там какое-то свое маленькое жыццё. И гэта маленькое жыццё, я по сабе ведаю, оно наполнено таким эмацыйным зарядом вельмі, ну, как бы, таким прям грунтоўным, там столькі пяшчоты, святла, какой-то радости, дабрыні, что вот эти вот внуки ўжо там, умоўна кажучы, маё пакаленне там 30-40, которым зараз, яно как бы немного реабилитуется в вачах сваіх бабуль, яно уже мае вот этот шчыры інтарэс дайсці і взять тое, что праігнаравалі іх мамы і іх таты. Вось как-то так мне это бачыцца. То бок надзея ёсць? Ёсць надзея, потому что, ну, вот я в СЭТе, да, 15 гадоў, и я недавно размаўляла с приятелем, и мы как-то сошлись на тым, что зараз на святах, в тых же экспедыцыі, вот в мінулым годзе в Клецк приехала какая-то куча незнаёмых людей, молодых, 20-гадовых. Я такая: опа, а кто это вообще, кто? Я не ведаю, я столькі гадоў в СЭТе, как бы человек ангажаваны, я не ведаю этих людей. І в іх столькі зацікаўленасці, столькі шчырага жадання, ну, как бы знайсці сваё, намацаць яго і далучыць да свайго вот какого-то сваёй ментальнасці вот эту вясковую ментальнасць. Яны. Адчуваюць, что это их просто абавязак, и они к этому идут мэтанакіравана. І мне здаецца, что как бы надзея ёсць, безумоўна. Как там складзецца далей, ніхто не ведае, люди раз'язджаюцца, але інтарэс ёсць. І, можа быть, вот эта гісторыя з тым, что народ раз'язджаецца, наадварот, яшчэ падсцігне жаданне як бы трымацца свайго, вось, может быть, праз такія формы. А, як вы ўжо азначалі, вы 15 год у сэце, то бок 15 год экспедыцыі, і за гэты 15 год пабачылі розных людзей і людзей рознага пакалення, мабыць. І вось пытанне такое: а як за гэты час змянілася грамадства, з якім вы кантактавалі? Ну, то бок я пра тых тутэйшых людзей, да якіх вы прыязджалі. Галоўнае, что мне хочется сказать, что вёска і вясковыя людзі — гэта моя вялікая любоў ад першага дня в экспедыцыі. Вот в 2009 годзе я туды приехала выпадкова абсолютно. Мой там какой-то приятель могилевский сказал: «Поехали там на выходные потусим». Ну, поехали, потусили. И я памятаю свой вот этот галомшаны стан. Мне там было, я там студэнткай была, там, третьего курса ці якого. І я памятаю, что я просто в каком-то была, у меня было адчуванне, что я потрапіла в какой-то іншы свет абсолютно. То есть там час по-другому, вот этот темпоритм жыцця совсем другой, эстэтыка, стасункі людзей, они какие-то более шчырыя, более эмацыйныя. И я зразумела, что мне так этого не хапала, и я вот как бы вернулась быццам бы домой. И во мне вот это моя как бы складнік вот этой бабулиной внучки, да, дзіцёнка, который гадавался лето на вёсцы, и он как бы во мне прочнулся. Я зразумела, что оп, я-то сябе вот тут знайшла ўжо дарослым чалавекам. Я зразумела, что вот частка мяне вот там знаходзіцца. І за гэта 15 гадоў мала што змянілася, в сэнсе таго, что вясковыя людзі, яны какие-то асаблівыя, яны супер шчырыя, супер адкрытыя, яны какие-то светлые, я не ведаю. Ну, конечно, не все, всякие бывают люди, но збольшага я не могу сказать, что за это 15 гадоў люди стали другие, что они как-то там, не знаю, озлобились или там закрылись. Не, на першым этапе, может быть, камунікацыі больш какого-то подозрения стало. Ну, это зразумела, да, там в розныя падзеі люди просто, ну, это натуральны інстынкт самазахавання: ты типа бачыш что-то незразумела, и ты мусіш высветліць, что это. Но калі камунікацыя уже наладжаная, калі чалавек уже расслабился и зразумел, что тебе можно доверять, то там просто открывается какой-то свет шчырасці, какой-то прям мудрости. И вот это, не ведаю, я асабіста уже давно для себе вырашыла, что я езжу в экспедыцыі перадусім вот за гэтым адчуваннем того, что люди, яны вельмі класныя, чтобы про это не забыться в умовах города, калі все по-другому, калі как-то все так жестко, вертыкальна. Мне трэба приехать и нагадаць сабе, что мне падабаецца жить вот так, как эти люди. Мне хочется шчырасці, хочется открытости, хочется какой-то, не знаю, адсутнасці подозрительности. Ну, карацей, да, вясковыя людзі, яны немножко другие, і яны не меняются, может быть, за кошт того, что сам уклад жыцця на вёсцы, ён задае пэўныя правілы, да. Вось как бы вот эта расслабленасць, адсутнасць какого-то перманентного стресса, калі трэба куда-то спяшацца, бесконца бежать, не паспеть, природа, которая просто супакаивает. Як бы я по сабе зразумела, что калі ты знаходишься в вёсцы, ты просто, ну, как-то заземляешься визуально, ты глядзіш там на краявіды, и у тебя как-то вот спокойно, тебя накрывает, накрывает. А калі там жывеш, то, напэўна, ты вот просто по змоўчванню, это твоя базовая настройка вот так успрымаць свет. І таму в этом сэнсе я думаю, что ничего не изменилася. Вось. Адзінае, што вёска сама меняется, и людей, как бы, ну, которые там нарадзіліся и которые там выросли, стало все меньше и становится все меньше, и больше з'яўляецца так званых дачников, людей, которые приезжают только на лето на вёску, да, а зиму проводят в городе. Ну, это натуральны ход рэчаў, тут никуда не денешься, мне здаецца. Я зразумеў. Запытаюся тады яшчэ з іншага боку. А вось раней, ну, па сутнасці 15 год таму, 2009 год, доўгажыхарамі былі людзі на вёсках, мяркую, там 20-х гадоў нараджэння. А зараз гэта людзі там 40-х гадоў нараджэння. То бок тыя людзі, ну, зараз доўгажыхары, яны не засталі перадваенны перыяд. То бок вся іх там, ўсё іх дзяцінства, сталасць, яна прыйшлась на такі савецкі больш перыяд. То бок. Той перыяд, калі з'яўлялася нейкая тэхналагічнасць, і тэлевізор з'яўляўся, і пасля там, не ведаю, тэлефоны, камп'ютары і гэтак далей. А як з гэтым змяніліся зборы інфармацыі і як змянілася ўвогуле такая ваша ўласная цікавасць да збораў? Ну, трэба сказаць, что да, таких как бы информаторов, которые, ну, нас цікавяць перадусім люди, которые все-таки з'яўляюцца носьбітамі традыцыі. Это значит, что они нарадзіліся і все жыццё пражылі на вёсцы, то есть они как бы практыкавалі в натуральным асяродку пэўныя рэчы, і таких людзей все менш. Это просто, ну, как бы факт, да. И раней я там в сваіх першых экспедыцыях записывала информаторов пятого года, у меня были, памятаю, бабулечки там самые старые, там 10-й год, это вообще было, ну да, их дастаткова много было. Зараз, калі я сустракаю 35-го года человека нараджэння, 32-го, то это счастье, потому что их уже тоже 90-гадовых, их мало. Основная масса — это, да, это 40-е гады. И як бы, ну, просто ты разумееш, что, ну, калі уже досвед ёсць, то ты, ну, пачынаючы размову с человеком, ты разумееш, что, ну, да, навряд ли он тебе что-то скажет, потому что вот он там, не знаю, уехал в 20 гадоў з вёскі и як бы не жил там, а потом вернулся просто на пенсии. У него немножко другой досвед, это не тот досвед, который меня цікавіць в дадзены момант. Просто стало, ну, неабходна прыкладаць больш намаганняў, каб знайсці вот, информатора, человека, с которым можно поговорить. Але такія люди все равно ёсць. Окей, а я запытаюся тады пра будучыню. Якім увогуле ўбачыце лёс этнаграфічных экспедыцый з улікам таго, што ўсё бліжэй падыходзіць вось гэты тэхналагічны час як прадмет даследаванняў? То бок праз 10-15 год, па сутнасці, доўгажыхарамі і носьбітамі культуры будуць тыя людзі, якія крышачку такія размытыя па сваёй культуры, яны больш глобалізаванага такога складніка. Я думаю, что просто фокус даследавання немножко змесціцца. То бок зараз нас і все яшчэ цікавіць вот какое-то такое традыцыйнае жыццё в чыстым выглядзе в сваём, мы шукаем вот этой чысціні, да, хотя таксама она такая умовная. А я думаю, что праз 15-20 гадоў просто даследчыкам будзе цікава вот этот пераход от традыцыйнасці ўжо к какой-то такой урбанізаванай свядомасці. І гэта таксама вельмі цікавы момант. Вот этот разрыв, про который я казала, это сам по себе вельмі цікавы аб'ект для даследавання. Я думаю, что с часам просто вот этот ракурс і інтарэс будзе таксама змяняцца натуральным чынам. Хотя сярод этнографов, вот, там, даследчыкаў ходит тоже этот показка, что ай-яй-яй, праз 5 гадоў не будет кого записывать. И я это чую уже вот все 15 гадоў, сколько я хожу в экспедиции, я это каждый раз: ну все, уже не будет кого записывать. И мы приезжаем в экспедицию, все одно как бы у нас куча народу. То бок якасць экспедыцыі, вы лічыце, што яна не пагоршыцца, наўпрост зменіцца сам падыход? Я думаю, что экспедиции будут немножко другие. Понятно, что и цяпер, калі мы приезжаем, напрыклад, на Витебщину, то там пусто. Там какая-нибудь, не знаю, какой-нибудь Браславский, ну, Браславский, да, ну, хотя, да, Браславский хороший приклад. Там пусто, вёски пустые, немножко жутковато. Калі ты проходишь вёску и понимаешь, что там одна жилая хата. Какой-нибудь Щучинский район в этом сэнсе значна больш жывейшы. Или там те же Ганцевичи, да, потому что все-таки туда прогресс как-то пришел позднее, это заходняя Беларусь, там люди больше немножко заставались. Полесье — это особная песня, там эти балаты стварылі такой вакуум невялічкі, да, и люди там еще, ну, как бы пасля войны яшчэ жылі вот таким даволі архаічным жыццём, чего там на какой-нибудь, не знаю, там, на Шкловщине, ну, там іншая песня, Могилев, это там беднота свой какой-то отбиток покинула. Полесье свое, да, там еще 20 годов будет докладно кого записывать. Там какая-нибудь заходняя Беларусь, какой-нибудь там, не знаю, Сморгонский район, там люди и сегодня активно селятся, и дети приезжают, и внуки застаются там жить. Просто простое, что, ну, там, я не знаю, как-то богатей, может быть, да, великих городов поближей. И там как-то визуально вёска живая, и особливо летом ты едешь и прям не разумеешь, ну, не верится, что как-то тут людей поменьшило. Таму я думаю, что экспедиции будут изменяться в залежнасці, подстраиваться вот, под ту рэчаіснасць, которая як бы будзе фармавацца. Потому что мы многого зараз прадказаць не можем. 10 гадоў таму мне здавалася, что все ідзе кірункам того, что моладзь будзе селіцца на вёсках вот праз магчымасць аддаленай працы, будзе фармаваць какие-то свои такія супольнасці людзей, дзяцей там будзе гадаваць, і все это как-то будзе ажываць на новы капыл. Зараз я бачу, что все пошло немножко другим шляхам, поэтому, ну, как бы прадказаць немагчыма, але я думаю, что даследчыкі будут адаптавацца просто, і эти змены, они ж самі по сабе нараджаюць новыя такія формы для даследавання, новыя накірункі для даследавання. Вот эти пераломы, яны самі по сабе цікавыя. І я думаю, что, ну да, будут з'яўляцца просто новыя накірункі. У экспедыцыі, у тым ліку этнаграфічныя, ездзяць розныя установы дзяржаўныя, то бок універсітэты, нейкія там, ну, навучальныя установы, тыя ж музеі. І вось пытанне такое: як увогуле ўсё гэта стасуецца паміж сабой, як усе установы, ну, ці ўвогуле ёсць нейкая камунікацыя паміж установамі і тымі накірункамі працы, якія робяцца, каб не рабіць, напрыклад, двайную работу, альбо каб адпрацаваць нейкі рэгіён больш эфектыўна, альбо там падзяліць нейкія вось некую адказнасць за накірункі? Тут складана, потому что, па-першае, у кожнай установы свае задачи. Калі Акадэмія музыкі едзе, напрыклад, в какой-то регион записывать песни, то они гэтыя песни записывают згодна с тымі как бы задачами, которые у них стоят. То есть им там трэба нотные раскладки, варианты голосов, распевы, вариант. То есть они вывучаюць какие-то свои штуки, и яны сабраны матэрыял подгоняют под это свои задачи. Мы немножко по-другому даследуем. Там какой-то, не знаю, там педагогичный университет, у которого летняя практика фольклорная, да, там совсем по-другому все. То есть им там важно собрать сколько-то адзінак там фольклорных и сдать их, и все, и забыть, может быть, про это назаўсёды. Таму такой коммуникации в плане того, что «а что вы собрали, и калі вы это собрали, то мы уже туда не поедем, потому что оно уже есть», конечно, такого не может быть, потому что все, как бы, да, дьявол в деталях. И вот гэтыя дэталі заўсёды у кожнага свае. Але ёсць установы, с которыми вот прыватна СЭТ как бы камунікуе актыўна, Акадэмія навук та же самое, да, наш вот шматгадовы кіраўнік арганізацыі, а цяпер намеснік старшыні Алексей Глушко, он працуе в Акадэміі навук. И як бы понятно, что коммуникация на ўзроўні там какой-то обмена информацией, куда ехать, куда не ехать, кого там записывать, какие-то там еще, может быть, цікавыя ёсць асаблівасці гэтага рэгіёна, какого-то обряда, который можно было бы яшчэ паспрабаваць там докрутить, даследаваць. Конечно, такое ёсць. Але перадусім все-таки мы улічваем наши запыты вот текучие. Вось. Тут же еще такі нюанс есть, что калі, скажем, какую-то спевачку уже записали до нас, это не значит, что они записали все. Я по себе ведаю. У меня есть жанчынкі, до которых я езжу шмат гадоў. Вот на працягу там в Белынецкім районе вот у меня есть бабулечка, до которой я езжу 15 гадоў. Уласна я, не СЭТ, а я вот как бы как Мария. Я до яе приезжаю там гарантавана раз на год, и она мне кожны раз выдает что-нибудь новое. И мне здаецца, я уже как облупленную ведаю, ничего подобного. Я приезжаю, и баба Прося мне выдает каких-нибудь еще новых песен. Я такая говорю: «Ничего себе!» Она говорит: «Ну вот, полежала, узгадала». Поэтому тут как бы повторение, тут не, ну, не, это не зло, наоборот. То есть тут повториться немагчыма, можно только дополнить. Зразумеў. Ёсць яшчэ одно пытанне з установамі. Вось вы ездзіце ў нейкі раён. Напрыклад, у мінулы раз вы ездзілі там у Клецкі раён. А у Клецку ёсць адпаведны музей раённы, і ён па сутнасці там краязнаўчы. То бок гэта таксама пра этнаграфію у тым ліку. То бок інтарэсы перакрыжоўваюцца. Наколькі гэтыя стасункі увогуле наладжаны, наколькі музей зацікаўлены ў тым, што вы робіце, наколькі абменьваецеся інфармацыяй, вынікамі працы і гэтак далей? Мне здаецца, что какая-то такая спокойная доброзычлівасць ёсць в адносінах паміж намі и вот какими-то большасцю установ, с которыми мы маем дачыненне. Наше такое правило, что мы звычайна копию всех собранных материалов отдаем в район. То есть это вот прям такое, ну, как бы район, раённыя ўлады, супрацоўнікі павінны разумець, што яны атрымаюць ад этой экспедыцыі. Потому что яны все-таки таксама вкладаюцца вельмі сур'ёзна і дапамагаюць, і дзякуем вялікі, бываюць, дапамагаюць вельмі моцна, там прям чуть ли не возят нас там по раёне. Вот. И, конечно, ну, как бы наш абавязак поделиться гэтай інфармацыяй. Што они уже далей з ёй будуць рабіць, это, ну, как бы их справы. Но каких-то конфликтов, как вот там, я не знаю, вы там на нашу тэрыторыю зашли, гэтага рабіце, а гэтага не рабіце, я такога не памятаю. Мне здаецца, что все разумеюць, что мы робім агульную справу, и как-то как бы замінаць тут, ну, тут няма каких-то кропак, которые бы вот прям конфликт стваралі. Ну, тады гэта цудоўна. Ну, калі гэта сапраўды так і все разумеюць каштоўнасць працы, гэта файна. Тут конфликт патэнцыйны может узнікнуць, напрыклад, в ситуации, калі мы знайшлі какой-то прадмет там супер каштоўны, і кіраўніцтва музея про это ведае, і ім не хочется, чтобы мы это вывозили из района, то в таких ситуациях мы заўсёды идем насустрач. У нас вот в Ганцавіцкім районе так было. Мы там какую-то торбу прям вышиваную, вельмі классную знайшлі. Там бабуля просто ее с-под печки вытянула, такая: «Ой, типа, а что это такое? Ой, как». Это было смешно. И как бы, ну, кіраўніцтва музея попросила нас, чтобы мы это покинули им. Мы покинули. У нас нету такого, видите, жадання собрать вот чего-то супер много и забрать себе. Не. Нам дастаткова для нашей такой какой-то працы штодзённой, конечно, там, патрымаць рэчы — это хорошо, но калі у нас просто будут вельмі классные, якасныя фотаздымкі, нам этого, в принципе, дастаткова. Поэтому мы таксама лічым, что рэч павінна жыць дома. Ёсць караценькае пытанне і яшчэ фінальнае караценькае пытанне пра тое, што нехта даведаўся, што ў гэтым годзе будзе экспедыцыя ў Салігорскі раён і там у Славгарадскі, Чачэрскі, і захоча далучыцца. І вось ці можна наўпрост зацікаўленым чалавеку далучыцца да экспедыцыі СЭТА? Можна. Это хорошая навіна. Дрэнная навіна в тым, что ёсць пэўны фармат працы, да, і как бы гэты фармат мае пад сабой тое, што павінна быць дастатковая колькасць дасведчаных людзей для таго, каб экспедыцыя адбылася, да. Умоўна кажучы, вот у нас ёсць там в экспедыцыі, не знаю, 10 груп працоўных, вот у нас там 30 чалавек, і мы поделились на три. В кожнай групе павінен быць чалавек з досведам кіраўніком этой групы, потому что без кіраўніка, ну, група не сможа працаваць, да. Калі там трое новичкоў, которые першы раз в экспедыцыі, ничего не атрымаецца, они не будут ведаць, никуда идти, никак размаўляць, нішто пытаться. Таму как минимум как бы траціна от всех людей павінна быць дасведчаная, а лепш две траціны, каб в одной группе был один новичок и двое дасведчаных людей. І вось мы, сыходзячы з гэтага, мы разумеем, что наш ліміт на новых людзей, ён в принципе абмежаваны. Мы не можем сабе дазволіць взять 50 новичков і при гэтым мець 5 кіраўнікоў. Колькі будзе кіраўнікоў, пакуль что таксама, ну, загадзя моцна это незразумела, потому что все люди заняты на сваіх працах, в сем'і ёсць дзеці, і как бы толькі бліжэй там к экспедыцыі, там за пару тыдняў становится зразумела, хто прыедзе, і тады мы можем ужо как-то распараджацца нашим вот этим чалавечым ресурсом. І цалкам может здарыцца такое, что чалавек, напрыклад, напіша, расскажа про сябе, а мы скажем: Ну, вы, конечно, приезжайте, но типа, может быть, так атрымаецца, что какой-то прям такой працы интенсивной не атрымаецца, потому что просто не будзе кіраўніка для вас». Вось таму я хочу, каб люди, которые нас зараз слухаюць, разумелі, что ёсць какие-то такие правілы, которые дазваляюць нам працаваць, і мы гэтых правілаў, ну, трымаемся не там, что мы такие вредные, потому что нам просто трэба, каб был вынік от этой экспедыцыі. І калі вы хочаце приехать, калі ласка, в какой-то момант мы выкладзім форму для заявки в наших соцсетках, і все ожидающие змогут написать как бы нам запыт, і хутчэй за все мы вас нават запросим до нас в экспедыцыю, потому что я не памятаю, чтобы мы как-то прям отмаўлялі кому-то там жестко. Но будьте готовы, что придется вучыцца, па-першае, интенсивненько, что першыя 2 дні вы можете походить новичком, а потом вам скажут: «На-ка, вот тебе фотоаппарат и здымай вот это, вот это, вот это и вот это, и слухайся начальник». Вот. Поэтому, калі вы хочете, конечно, приезжайте, но с разумением тому, что гэта не адпачынак і не просто потусить, что гэта будзе праца, в которую трэба будзе включиться і трэба будзе, ну, как бы вучыцца шмат. Угу. Добра. Спадзяемся, што хтосьці далучыцца і далучыцца з нейкай карысцю для экспедыцыі. Марыя, ёсць фінальнае пытанне. 15 год у экспедыцыях. 15 год сету. Кожны год, ну, акрамя тых двух, там, 20-21, ладзіцца экспедыцыі. Ёсць пытанне: а навошта ўвогуле все гэта? Навошта ездзіць у этнаграфічныя экспедыцыі, збіраць гэта ўсё? Ну і, адпаведна, што вас матывуе удзельнічаць у гэтым усім? Сям'я ёсць дзеці, то бок ёсць іншыя справы, чым себе заняць гэтыя 3 тыдні летом. Ну, бачыце, тут может, ну, как бы два адказа у мяне ёсць. Один адказ такой глобальны, з пункту гледжання агулам для вот там, не знаю, для беларуса усредненного какого-то, да, навошта вот прымаць удзел в этом? Для того, каб не быць назіральнікам сваёй уласнай культуры, каб быць не назіральнікам, а каб быць удзельнікам, каб далучыцца да яе праз какие-то эмацыйныя рэчы, праз справы і включиться в яе, да, практыковать яе. Потому что одна справа, калі мы сидим, как в театре, знаете, есть на сцене люди, да, мы там поглядели и вышли и забыли, а другая справа, калі твоя культура становится часткай твайго жыцця штодзённага, там уже іншая эмацыйная нагрузка, там зусім іншае стаўленне. І як бы і гэта важна, мне здаецца, для нас, як для беларусаў, як для прадстаўнікоў пэўнай нацыі. Это нас аб'ядноўвае, нас это адрознівае ад іншых людзей. А калі казаць пра мяне асабіста, то для мяне экспедыцыя — гэта магчымасць атрымаць вельмі вялікі заряд радасці, шчасця, стасункаў з другімі людзьмі, как с носьбітамі, так і удзельнікамі экспедыцыі. Вялікае шчасце глядзець, как людзі уражаныя, як яны змяняюцца, як яны адчуваюць шчасце ад таго, з чым яны сутыкнуліся першы раз у жыцці, як гарадскія дзеці, которым там, ну, не знаю, 18-20 гадоў, плачаць, калі ім бабуля рассказывае какую-то гісторыю кранальную. Вот они сидят и плачут, и ты разумеешь, что с человеком в этот момент адбываецца что-то чароўнае, что ён просто, ну, не ведаю, становится немножко больше человеком, чем ён, может быть, был до гэтага. І гэта вялікая радасць для мяне, вот как для старэйшага, может быть, как бы калегі. Я уже казала, что, да, я такая бабулина внучка, і там я росла на вёсцы, але асноўнае сваё жыццё я правожу все-таки в горадзе, да. Спачатку это был Магілёв, зараз это Мінск, вялікі горад, много клопатаў, сем'я, дзеці. Але экспедыцыя для мяне — это магчымасць вернуться вот в это маё счастливое дзяцінства, как бы узгадаць вот эти эмоции, да, і як бы і стать немножко больш счастливой, чым я вот, может быть, ёсць тут і цяпер. Вось. Таму это такая крыніца моего жыццёвого ресурса. У размове Марыя адзначыла разлом светапоглядаў паміж пакаленнямі. Хочацца спадзявацца, і са свайго боку раблю ўсе намаганні, каб гэты разлом быў вужэй і каб мы радзей бачылі і чулі, як знікае спадчына. Гэта тычыцца і матэрыяльнай, і нематэрыяльнай спадчыны. Калі хтосьці мае магчымасць і жадае далучыцца да экспедыцыі СЭТа, то напішыце Марыі альбо наўпрост у СЭТ. Шчыра кажучы, ні разу не ездзіў, але упэўнены, што гэта суперцікавы досвед. Усе спасылкі будуць у апісанні. Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск до конца. Каб не прапусціць наступныя эпізоды, падпішыцеся на YouTube канал Вандры, на сацыяльнай сеткі праекта, гэта Telegram, Facebook, Instagram. І, як ужо адзначаў, падтрымка праекта — гэта суперважна, істотна, каб праект існаваў і каб была матывацыя нешта рабіць. Усім дзякую, ну і, канешне, вандруем!